Што вядома пра чарговую бяду ў войску, як чыноўнікі не пускаюць за мяжу маладых беларусаў, а таксама незвычайная гісторыя пра сабаку за рулём і сустрэчу з мядзведзем. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. У беларускай арміі здарылася яшчэ адна трагедыя. У ноч на дзень незалежнасці 3 ліпеня пры пакуль не высветленых абставінах загінуў 19гадовы Мацвей Канавалаў з Хойнікаў. Нашы крыніцы кажуць, што хлопец служыў у 19-й асобнай гвардзейскай механізаванай брыгадзе, якая дыслакуецца ў вёсцы Заслонава Лепельскага раёна Віцебскай вобласці. Але бяда здарылася ў Мачулішчах, куды на дзень незалежнасці дыслацыравалі Канавалава. Вядома, што ў ноч на 3 ліпеня юнак быў у нарадзе, і каля 3 гадзіны раніцы адбылося страшнае. Інфармацыю пра смерць хлопца нам таксама пацвердзілі яго знаёмыя. Цытата: «Ён паразмаўляў з маці ўвечары, а зранку ёй патэлілі з арміі і сказалі, што Мацвея больш няма. Сказалі, што нібыта гэта было самагубства, але ніхто ў гэта не верыць». Канец цытаты. Нашы журналісты пазванілі ў горскі сельсавет, да якога адносіцца Заслонава. Там ускосна пацвердзілі здарэнне, сказаўшы: «А, вы па тым хлопцу, з якім разбіраюцца». Але па падрабязнасці накіравалі да намесніка камандзіра па ідэалагічнай працы палкоўніка Вячаслава Акавіцкага. Палкоўнік, праўда, усё адмаўляў. Цытата: «Нічога ў нас не здарылася. Вы ўвогуле памыліліся нумарам». Сказаўшы гэта, вайсковы ідэолаг проста кінуў слухаўку. Мацвея ўжо пахавалі на радзіме ў Хойніках, але ж адзначым, страшная тэндэнцыя працягваецца. Апошні такі выпадак быў зусім нядаўна, на пачатку чэрвеня, і тады самагубства здзейсніў 21гадовы салдат на гродзенскай памежнай заставе. Агулам жа цяперашні выпадак гэта ўжо 7-я смерць салдата ў беларускай арміі за 1,5 года. То бок, у беларускім войску ў мірны час амаль кожныя 2 месяцы гіне малады хлопец. Пра нейкія разбіральніцтвы ці пакаранні, прынамсі публічна, а ніякай гаворкі не ідзе. Невядома, што робяць улады пасля ўсіх гэтых выпадкаў. Зразумела, што магчыма нейкія разборкі вядуцца, але лукашэнкаўскія ваякі і прапагандысты па старой звычцы замятаюць усё пад плінтус, бо як і сам Лукашенко лічыць, што прызнаць нейкую бяду ў войску ў такі час будзе праявай слабасці. Вось толькі прызнаць праблему, а пасля выправіць яе, гэта якраз і ёсць найвышэйшы паказчык упэўненасці ў сваёй сіле. Бо як бы не хваліўся Лукашенко тым, што кантралюе ўсё і ўсіх, такія гісторыі гуляюць супраць яго. Пра які татальны кантроль і парадак можа ісці гаворка, калі кожныя пару месяцаў маладога хлопца вяртаюць з арміі ў труне. Праблемы ў беларускай арміі відавочна ёсць, прычым праблемы гэта вельмі сур'ёзныя. Не проста так жа маладыя хлопцы, як толькі атрымліваюць у рукі зброю, адразу прыстаўляюць ствол да сваёй галавы. І тут альбо недагляд псіхолагаў на камісіі ў ваенкамаце, якія скрозь пальцы глядзяць на сваю працу, бо праз недахоп прызыўнікоў у войска цяпер грабуць усіх, альбо недагляд афіцэраў ужо падчас службы, якія ці то прапусцілі праблемы канкрэтнага салдата, ці то дазволілі дзядуку, ці то і першае, і другое адначасова. Ну і адзначым проста для інфармацыі. Гэта цяпер у Беларусі мір і адносна спакойнае жыццё. А калі раптам напружанне стане не прыдуманым Лукашэнкам, а сапраўдным, колькі тады такіх трагедый будзе яшчэ? Колькі ж жыццяў маладых хлопцаў трэба, каб улады і людзі ў пагонах нарэшце нешта зразумелі? Можа, 7 трупаў усё ж дастаткова для нейкіх высноваў? У Лукашэнкі і яго паплечнікаў другі дзень адбываецца варушняк. Беларусь афіцыйна стала членам шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва, скарочана ШАС. Для ўдзелу ў пасяджэнні краін ШАС Лукашенко нават кінуў сваё любімае свята. Парад на 3 ліпеня правялі о 9 раніцы, чаго раней ніколі не бывала. У той жа дзень Лукашенко яшчэ да абеду хуценька паляцеў у Казахстан на сустрэчу ШАС, дзе выступіў з палымянай прамовай. Ён папляваў у бок захаду і заклікаў хутчэй аб'ядноўвацца ў адзіную вялікую Еўразію, а таксама адмовіцца ад даляра і гэтак далей. Цяпер усе беларускія праўладныя медыа трубяць, як гэта добра і важна, але ж на справе ўсё трошкі не так. Тут важна разумець, што ШАС гэта не вайсковае аб'яднанне тыпу НАТО ці АДКБ і не гандлёвы саюз, як той жа Еўразэс. І ўступленне Беларусі ў ШАС мае, скажем так, рытуальны характар. Як бы для піару Лукашэнкі добра, але практычных вынікаў для Беларусі амаль не будзе. Лукашенко і яго прапаганда цяпер актыўна падаюць ШАС як арганізацыю краін, якія супрацьпастаўляюць сябе захаду. Так, падобныя настроі ва ўдзельнікаў таксама ёсць, асабліва апошнім часам. Але ж гэта далёка не галоўнае.
Асноўная задача ШАС – дыпламатыя і вырашэнне праблем у сваім рэгіёне, то бок у Азіі. Беларусь жа да гэтага рэгіёну ніяк не датычыцца, і складанасці ў нашай краіне, мякка кажучы, адрозніваюцца ад пытанняў Індыі ці Казахстана. Таму малаверагодна, што членства ў ШАС неяк дапаможа Лукашэнку вырашыць яго ўласныя праблемы, тым больш, што па вялікім рахунку іх ён стварае сабе сам. У беларускіх чыноўнікаў з'явілася новая прыдумка. Яны знайшлі спосаб, як утрымаць маладых беларусаў у краіне. Адна з галоўных праблем лукашэнкаўскай сістэмы – гэта людзі. Беларусь імкліва губляе насельніцтва і асабліва моладзь. Як утрымаць на радзіме маладых беларусаў – вялікі галаўны боль сістэмы. Бо рэпрэсіі супраць выкладчыкаў, учорашняя метадалогія, ідэалагізацыя адукацыі і пакалечаная эканоміка кожны год штурхаюць беларускіх школьнікаў і іх бацькоў у бок атрымання адукацыі на захадзе. Але для гэтага спачатку трэба шчыльна паўзаемадзейнічаць з дзяржаўнай сістэмай. І вось тут пачынаюцца хібы. Каб паступіць за мяжу беларускаму выпускніку, трэба апастыляваць свой атэстат у Мінадукацыі, выстаяўшы доўгую чаргу разам з іншымі ахвотнымі і заплаціць 5 базавых велічынь, а гэта 200 беларускіх рублёў. Разумеючы праблему адтоку дзяцей, лукашэнкаўцы змагаюцца з ёй бюрократычнымі метадамі, зацягваннямі і падаражаннямі. Але часам чыноўніцкія мазгі нараджаюць па-сапраўднаму крэатыўныя бар'еры. Як стала вядома нашай Ніве, Мінадукацыі вынайшла новы і подленькі метад для стрымлівання абітурыентаў. Сутнасць такая. У атэстат наўмысна ставіцца памылка ў прозвішчы дырэктара, завуча ці класнай кіраўніцы. Умоўна была Лукашенка, а стала Лукташенка. Або замазваецца подпіс. Школьнік прыходзіць у Мінадукацыі, а яму кажуць, што такі дакумент апастыляваць не могуць, бо ў дырэктара іншае прозвішча або іншы подпіс. Таму, маўляў, ідзіце, перадрукоўвайце. І вось школьнік кідаецца ў школу, а там аказваецца, што патрэбны яму чалавек знаходзіцца ў адпачынку, альбо проста пераробліванне займае столькі часу, што на падачу ва ўніверсітэт за мяжу школьнік ужо проста не паспявае. Проста цяпер чарга на апастыль займае месяц. Дачакаўся, але цябе развярнулі, будзеш чакаць яшчэ месяц. У гэтым і ёсць сэнс новай схемы, тыпу не паспелі зрабіць дакументы для вучобы за мяжой, ну што ж зробіш, тады паступайце ў Беларусі. Тут на такія дробязі тыпу подпісу і памылкі ў прозвішчах увагі не звяртаюць. Прынцып, па якім абіраюцца школьнікі, якім ладзяць такія праблемы, дакладна незразумелы. Але мы ведаем пра такія выпадкі пераважна ў школах з традыцыйна высокім працэнтам паступленняў за мяжу. Таксама некаторыя людзі, якія з гэтым стукнуліся, робяць выснову, што лепш бы было іхнім дзецям маўчаць аб намеры паступаць за мяжу і не казаць гэта нікому са школьных настаўнікаў. Яны падазраюць, што ім у атэстаце памылку зрабілі наўмысна, таму што ў школе ведалі, што дзіця збіраецца з'язджаць. Настаўнікі таксама пацвярджаюць нашай Ніве, што начальства запытвае адпаведную інфармацыю ў класных кіраўнікоў. Акрамя таго, вядома, што некаторых настаўнікаў пад пагрозай штрафаў прымушаюць стрымліваць дзяцей і агітаваць вучняў застацца ў Беларусі. Жанчына пакінула сабаку ў машыне, а той сеў за руль і паехаў. Камічная гісторыя адбылася ў Жлобіне і трапіла на відэа. Жанчына вырашыла хуценька збегаць у краму і пакінула свайго хаскі на паркоўцы ў закрытым аўтамабілі. У роліку бачна, што сабака залез на кіроўчае сядзенне, каб пракантраляваць дарожную абстаноўку і зразумець, што здарылася. У выніку, невядома як, але сабака справіўся нават з тым, каб зняць машыну з перадачы і паехаць. Ужо праз пару метраў хвастаты кіроўца уваткнуўся ў іншае аўто. Для жанчыны, якой належаць аўто і сабака, усё скончылася зусім не весела. Мала таго, што ёй цяпер рамантаваць машыну, яна атрымала яшчэ і праблемы з ДАІ. Жанчыне выпісалі штраф у 240 рублёў, а таксама пазбавілі правоў на 3 месяцы. Дзікая, у літаральным сэнсе гісторыя адбылася пад Смаргонню. Там грыбнік сустрэў у лесе мядзведзя і расказаў пра свае прыгоды ў сацыяльных сетках. Ратавацца мужчына вырашыў на дрэве, адтуль ён кідаўся ботамі ў драпежніка, каб яго адагнаць. Мужчына кажа, што тэлефон амаль разрадзіўся, але ён паспеў скінуць геалакацыю свайму дзядзьку. Той узяў сяброў, вілы і прыехаў ратаваць пляменніка. У выніку ўсё скончылася добра. Праўда, мужчыну ў чаканні дапамогі давялося прасядзець на дрэве
дрэве каля 3 гадзін. Цяпер ён кажа, што адзін у грыбы больш не ходзіць. Апошнім часам мядзведзяў у беларускіх лясах і сапраўды стала больш. Часам у пошуку ежы яны выходзяць і да людзей. Дарэчы, мужчыну сапраўды вельмі і вельмі пашанцавала, бо ратавацца на дрэве ад мядзведзя ідэя кепская. Гэтыя звяры выдатна лазяць па дрэвах і пры патрэбе могуць лёгка вас адтуль скінуць. Але ў нашым выпадку драпежнік пашкадаваў грыбніка і не стаў ім абедаць. Смяротны шашлык. У Магілёве мужчына загінуў проста пасярод сямейнай вячэры. Трагедыя адбылася на сямейным лецішчы загінулага ў Магілёўскім раёне. 62гадовы мясцовы жыхар разам са сваякамі вячэраў толькі што прыгатаваным шашлыком на сямейным лецішчы. У нейкі момант мужчына падавіўся. Сваякі змаглі выцягнуць той кавалак мяса, але ў мужчыны з-за кіслароднага галадання спынілася сэрца. Медыкі, якія прыбылі на месца, не паспелі яго выратаваць. Забойцу пакараюць праз 15 гадоў. У 2009 годзе адбылася страшная гісторыя. Інкасатары прыехалі забіраць грошы ў звычайны мінскі абменнік, а знайшлі забітую маладую касірку. З касы знікла сума каля 12 000 даляраў у рознай валюце. Расследаванне ішло доўгі час, але плёну не дало. Забойцу знайшлі толькі ў 2023 годзе. Ды і тое выпадкова. 48гадовага мужчыну затрымалі за хуліганства і нечакана эксперты выявілі, што ягоны генатып быў знойдзены на месцы той даўняй трагедыі. У выніку затрыманы прызнаўся ў здзейсненым і патлумачыў, што не планаваў ніякага забойства. Маўляў, хацеў звязаць дзяўчыну і спакойна абнесці касу, але ўсё пайшло не па плане і касірка пачала клікаць па дапамогу. Тады рабаўнік, па яго словах, запанікаваў і ударыў дзяўчыну нажом. Скрадзеныя грошы мужчына пасля выдаткаваў на прадукты і адзенне, а астатнюю суму прайграў у казіно. Цяпер яго чакае суд і жорсткі вырак да 25 гадоў калоніі, пажыццёвая ці нават вышэйшая мера. Спякотныя чэрвеньскія дзянькі нарабілі бяды. Толькі за першы летні месяц па ўсёй Беларусі патанулі 9 дзяцей. Для параўнання, за ўсё мінулае лета загінула толькі на пару чалавек больш. Следчыя, якія праводзяць праверку па кожнай такой справе, настойваюць, што асноўная прычына ўтаплення дзяцей – гэта пакіданне іх без нагляду дарослых. Таму беражыце сваіх блізкіх і хай летняя спёка дорыць толькі добрыя эмоцыі. Незвычайнага госця заўважылі рыбакі на Гомельшчыне. Вуж завітаў да іх па рыбу. Тое, што здабыча была ледзь не большая за вужаку, яго не засмуціла. Нахабны госць схапіў рыбу і кінуўся на ўцёкі. Бульбачына, кілбасіна альбо лата-кілбасіята. Беларускія блогеры ідуць на любыя прыколы, каб прыцягнуць увагу аўдыторыі. Выключэннем не стаў і вядомы кулінарны агляднік Павел Крамар, больш вядомы як Какабай. Цяпер ён ходзіць па кавярнях і п'е каву з незвычайных кубкаў, напрыклад, з бульбы ці з паловы боха наваранай кілбасы. Праўда, да канца так і не ясна, што гэта. Проста прыкол ці рэклама слонімскага мясакамбіната. Такой вот привкус колбасы с кофе. Как говорится, взбодрился и поел. Міліцыя прыехала разнімаць дзяцей. Смешная гісторыя адбылася ў Гродні. Там сілавікі прыехалі на выклік і знайшлі 2 малых дзяўчат, якія не падзялілі ляльку. Аказалася, што міліцыю на сваіх сябровак выклікаў 8гадовы хлопчык, а каб сілавікі прыехалі хутчэй, малы выдумаў нейкую небыліцу, але якую, на жаль, невядома. Навошта ён гэта ўсё зрабіў, хлопчык пратлумачыць не змог. У выніку за сына прыйдзецца адказваць маме з татам. Сілавікі рапартуюць, што цяпер праводзіцца праверка і прафілактычная работа з бацькамі малога. Вось такія навіны пятніцы. Не забывайцеся, што ўвечары нядзелі на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісывайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.